Тэхніка візуалізацыя бяспечнага месца. Візуалізацыя бяспечнага месца гэта тэхніка, якая дапамагае стварыць унутраны прытулак ад стрэсу. Мэта гэтай тэхнікі ўявіць месца, дзе вы адчуваеце поўную бяспеку і цепліну. Гэта можа быць рэальнае ці вымышленае месца. Для дасягнення найлепшых вынікаў важна ўявіць не толькі вобразы, але пахі, гукі і адчуванні. Практыка зніжае пачуццё трывогі, аднаўляе энергію і адчуванне кантролю. Для пачатку зручна уладкуйцеся ў крэсле, паставіўшы ногі на падлогу і свабодна паклаўшы рукі на падлакотнікі альбо на калені. Заплюшчыце вочы, зрабіце павольны, глыбокі ўдых праз нос. Адчуйце, як ваш жывот павялічваецца, нібы шар, калі вы ўдыхаеце. Затрымайце дыханне на 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Потым павольна выдыхайце праз рот. Адчуйце, як ваш жывот здуваецца, як шар, з якога выходзіць паветра. Зноў зрабіце павольна глыбокі ўдых праз нос. Затрымайце паветра. Затым павольна выдыхайце паветра праз рот. І яшчэ раз. Вдох. Затрымліваем. І выдох. Вдих. І выдох. Зробім так яшчэ 3 разы самастойна. Цяпер заплюшчанымі вачыма уявіце, што вы уваходзіце ў ваша бяспечнае месца, выкарыстоўваючы ўсе свае пачуцці, каб адчуць сябе там. Азірніцеся, ствараючы візуальны вобраз. Як выглядае гэта месца? Зараз дзень ці ноч, сонечна ці воблачна. Звярніце ўвагу на дэталі. Вы тут адна ці побач ёсць іншыя людзі альбо жывёлы. Што яны робяць? Калі вы знаходзіцеся звонку, паглядзіце ўверх і звярніце ўвагу на неба. Паглядзіце на гарызонт. Калі вы ўнутры памяшкання, звярніце ўвагу на тое, як выглядаюць сцены і мэблі. У пакоі светла ці цёмна. Абярыце нешта супакойваючае, на што вам прыемна глядзець. Затым на працягу некалькі секунд працягвайце азірацца, выкарыстоўваючы ваша ўяўленне. Потым уявіце слыхавыя адчуванні.
Што вы чуеце? Ці чуеце вы гукі іншых людзей альбо жывёл, ці гучыць музыка, ці чуваць шум ветру альбо лесу? Абярыце для сябе нешта супакойваючае і на працягу некалькіх секунд прыслухоўвайцеся да гэтых гукаў. Цяпер уявіце абаняльнае адчуванне. Калі вы ў памяшканні, чым пахне гэта месца? Ці ёсць тут водар свежасці, ці можа там гараць камін, пах, ад якога вы можаце адчуць. Калі вы на вуліцы, ці можаце вы адчуць пах свежага паветра, травы, кветак. Абярыце свой водар чагосьці супакойваючага менавіта вас у гэтым. І на працягу некалькіх секунд уяўляйце гэтыя пахі. Затым уявіце тактыльныя адчуванні. Вы ў вашай сцэне сядзіце ці стаіце? Ці адчуваеце вы вецер? Ці можаце вы адчуць тое, да чаго дакранаецеся ў гэтай сцэне? Абярыце дотык да чагосьці супакойваючага і на працягу некалькіх секунд уяўляйце гэтыя адчуванні дотыку. Цяпер уявіце смакавыя адчуванні. Ці вы ясце альбо п'яце нешта ў гэтай сцэне. Абярыце смак чагосьці прыемнага для вас. І на працягу некалькіх секунд уяўляйце гэтыя адчуванні. Назірайце за сваім целам, за сваім дыханнем. З дапамогай уяўлення некаторы час даследуйце ваша бяспечнае месца. Адчуйце, наколькі спакойна вам там. І памятайце, што вы можаце вяртацца ў гэтае месца кожны раз, калі вам трэба зноў адчуць сябе ў бяспецы і расслабіцца. Вы таксама можаце вяртацца сюды, калі адчуваеце сум, злосць, трывогу альбо боль. Азірніцеся навокал. Запомніце, як выглядае гэта месца. Запомніце вашу адчуванне там. Вы можаце заставацца там столькі, сколькі вам патрэбна. Калі будзеце гатовыя, не адкрываючы вачэй, зноў звярніце ўвагу на дыханне. Павольна і глыбока ўдыхайце праз нос і выдыхайце праз рот.
Калі адчуеце, што гатовыя вяртацца, адкрывайце вочы і азірніцеся ў пакоі, у тым месцы, дзе вы зараз знаходзіцеся.